Адзін з нашых выпускнікоў аднойчы сказаў: «БДУ і філфак, як у моры маяк». Так працягваецца ўжо цэлае стагоддзе. БДУ і філалагічны факультэт дапамагаюць знайсці верны жыццёвы шлях. Наш факультэт пад эгідай БДУ падрыхтаваў сотні таленавітых спецыялістаў, якія самі з'яўляюцца маякамі для Беларусі і ўсяго свету. Нашы выпускнікі услаўляюць БДУ, з'яўляюцца гонарам краіны. Сярод іх 7 народных паэтаў і пісьменнікаў Беларусі, сотні славутых навукоўцаў. Святло БДУ дапамагае і мне знайсці свой жыццёвы шлях. Яно адкрывае акіян разнастайных ведаў, глыбіні моў і літаратур. Ужо цэлае стагоддзе наш універсітэт з'яўляецца вядучай вышэйшай навучальнай установы краіны, маяком, да якога імкнецца не толькі лепшая моладзь, але і выдатныя навуковыя кадры. Дык няхай жа гэтае святло Беларускага дзяржаўнага універсітэта загараецца толькі ярчэй, асвятляючы свет ведаў усім жадаючым.